Непатрэбныя ідэі, людзі. Не трэба штосьці шакуючае! Містер Кацік? Коцік. Прабачце, але ўжо быў атамны выбух, страляніна ў аэрапорце. Мы ўзрывалі дзіця. Мы больш не можам нікога шакаваць. Усё будзе прадказальна. Усё проста, дурні. Цемра. Вы спецагент. Знаходзіце скрыню ў крэпасці. Што там? Бомба? Не! Скрыня шчанюкоў. О, гэта вельмі дзіўна, напэўна. І шчанюкі становяцца бомбай. Змірыся з гэтым. Рэчы проста так не ператвараюцца ў штосьці іншае. Жыццё не так працуе. Ведаеш, маеш рацыю. Лаві гэта. Што за... Я толькі што кінуў у цябе дзіця. Адкуль у вас дзіця ў паліто? Чакуе? Крыху? Напэўна. Глядзей зноў, скаціна. Гэта не дзіця, а бомба. Што мне рабіць? Кідаю сваю жонку з краю. Але навошта? Гэта шакуе. Кідай, сука. Сюрпрыз. Насамрэч гэта папкорн. Я люблю папкорн. Навошта вы гэта зрабілі? Цяпер паслухаем вашы ідэі. У мяне добрая ідэя, містер Коцік. Маё прозвішча. Кацік. Але вы толькі што сказалі Коцік. Я схлусіў.